ноч з 29 на 30 кастрычніка 1937 года у менскай турме НКУС адбылася адна з самых жудасных падзей у гісторыі беларускай культуры. За адну ноч расстралялі больш за 100 прадстаўнікоў беларускай інтэлігенцыі, пісьменнікаў, паэтаў, вучоных, дзеячаў мастацтва. Тодар Кляшторны, Анатоль Вольны, Міхась Чарот, Алесь Дудар – усе яны былі ахвярамі сталінскага тэрору. Іх абвінавачвалі ў антысавецкай дзейнасці і нацыяналізме. Але насамрэч гэтыя людзі проста любілі сваю зямлю, мову і культуру. Ноч расстраляных паэтаў стала сімвалам знішчэння беларускай культуры таго часу. Разам з гэтымі людзьмі ўлада спрабавала знішчыць саму ідэю беларускай незалежнасці і гонару за сваю культуру. Сёння мы ушановваем іх як герояў духу, і калі мы чытаем іх творы і вершы, мы працягваем тую справу, за якую яны аддалі жыццё – справу любові да Беларусі.